Спадарство, вітаю! Пам'ятаєте, зовсім недавно я зазирав у музей етнографії і фольклору Академії наук і розповідав про назви речів, які виходять з ужитку. Давайте і сьогодні протягнемо гэту цікаву тему. Вяренька – гэта торбачка на хлеб ці кошик для ягад. Такія короби розных памераў, сплеценыя з бяросты, лазы ці лубу, прызначаліся для пераноскі прадуктаў і гародніны. Звязанае гэтае слова з літоўскім словам «верці» – нанізваць, уцягваць нітку. А таксама можна параўнаць са словамі ў грэчаскай і албанскай мовах, дзе вярэнямі называлі лапці, сплеценыя з лыка. А наступнае слова, відаць, будзе добра знаёма руплівым вясковым гаспадыням – «дзешка». Дзешкай называюць драўляную звужаную ўверсі пасудзіну для заквашвання цеста для салення. Дзяжа малых памераў выкарыстоўвалася для заквашвання бліноў. Слова гэтае мае праславянскае паходжанне. Паралелі можна знайсці ў готскай мове, дзе ёсць словы сугучныя, якія абазначаюць квасіць і цеста. А вось дапамогай гэтага прадмету беларусы спаталялі смагу аж да сярэдзіны 20-га стагоддзя. Біклага з'яўлялася бандарным вырабам для дастаўкі вады, квасу і іншых напояў. Дарэчы, у старабеларускай мове ў 16 стагоддзі гучала іншая форма слова – біклаха. Магчыма, што гэта слова аформілася ў нашай мове пад уплывам румынскай. У старабеларускай мове зафіксаваныя такія формы гэтага слова – боклах, боклага, баклага, якія падобныя да формаў украінскай і рускай моў. На сёння інфармацыі хопіць. Спадзяюся, вам было цікава. Да наступнай сустрэчы!